дзень, паважаныя сябры! Хутка надыдзе адно з самых чароўных святаў летняга перыяду. Гэта купалле. Канешне, на купалле дзяўчыны гадалі, збіралі кветкі, плялі вянкі. Не купалле мы вам прапануем зрабіць не вянок, а вось такое шыкоўнае панно з летніх кветак. Вы можаце выкарыстоўваць любыя кветкі, якія вы знойдзеце ў сябе каля хаты. Таксама можаце пайсці ў поле, вось сабраць усю нейкую траўку, якая вам спадабаецца. Недзе ў лесе зможаце сарваць вось любую траву і з яго зрабіць панно, якое вам спатрэбіцца. І зможаце выбраць той колер і тыя кветкі таго колеру, які вам больш прыемны. Дзеля таго, каб зрабіць панно з траў, нам спатрэбіцца вось такая рамка, якую вы таксама можаце зрабіць самастойна. Зрабіць яе можна з пруткоў лазы і таксама з нітак. Ніці гэтыя вы павінны нацягнуць вось паміж пруткамі лазы, і гэта будуць нашыя ніткі асновы. І нашыя травы, якія мы потым будзем пераплятаць, гэта будзе як быццам ніткі уточныя, каб гэта было падобна да ткацтва. Вам спатрэбіцца або нажніцы, або вось такія кусачкі. Каб вы змаглі адрэзаць траву патрэбнай вам даўжыні. Бярэм самыя прыгожыя травы і кветкі і вось пачынаем працягваць з самай ніжняй да самай верхняй, прадзяваючы праз адну, быццам бы у шахматным парадку. І вось калі працягнулі, вы раўняеце, вось каб з кожнага боку прыкладна адна і тая ж даўжыня была, і вось бліжэй да краю нашай рамкі. Потым можна будзе расправіць гэтыя кветачкі, каб яны больш прыгожа ляжалі. І вось такім чынам у нас атрымалася вось наша першая кветачка. Далей берем наступную і таксама робім тое ж самае. Прадзяваем праз кожную нітачку, але ўжо у адваротным парадку, каб яны ўсе трымаліся моцна і трымалі адзін адну. Ой, на Івана тайна купала, там дівчинонька квіти збирала, в кучечки клала, до речки несла. І нагадваць вам аб спякотным леце. Ой,